Зрабіў, паследствия маеш, так? І таму, нягледзячы на гэтую часамі, можа, і строгасць, так? Але дзеці адчуваюць у гэтай строгасці любоў. Яны адчуваюць у гэтай строгасці любоў, не? І тут вельмі важна, як мужчыны, гэта разумець. Бо як мы, як у сям'і перастане быць апекун гэтай сям'і, і ён перастане спаўняць сваю роль, як перастане быць гэтым гарантам, што ён адказнасць бярэ на сябе, так? Не толькі ў будаванні дому, фінансавым, не толькі тады, калі вор у акно будзе лезці, ну то жонка будзе будзіць, ідзі, разбірайся, не? Ты ж мужчына, ты хазяін, ідзі, разбірайся, ахраняй свой дом, да? Не толькі тады, але ахраняць свой дом ад спакусаў, ад граху, ад зла, ад ненавісці, ад зайздрасці, ад гневу. Тут трэба ахраняць свой дом. Бо гэта ўсё ўваходзіць не через дзверы, не через акно, бо можна паставіць на лепшыя окна, але ўваходзіць через нас, дамаўнікоў гэтага дому.